Дзень добры, панове! Я вось прапаную вам зараз узгадаць нашы з вами падарожжы па Магілёўскай вобласці. Ось лесам, полем, перелескам і дабраўся я да старажытнага мястэчка. А сёння гэта вёска Расна. А знаходзіцца гэта вёска Расна ў Дрыбінскім раёне Магілёўскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну вось у старажытна-славянскай мове, панове, слова «расна» гэта, значыцца, азначала урадлівы, багаты. Дык гэта мусіць, тут калісьці былі вельмі урадлівыя, значыцца, землі, на якіх жылі багатыя людзі. Ну дык што, заглянем да іх нашчадкаў у госці. Упершыню ў летапісы, панова, Расна вось патрапіла, значыцца, ў 1335 годзе. Вот так. І я вам скажу, з вельмі сумнай падзеяй яна патрапіла ў летапіс. Уся справа ў тым, што вось на той час, у 14 стагоддзі, Расна ўваходзіла ў Вялікае княства Літоўскае, значыцца. Ну, і на той час вось Вялікае княства Літоўскае і Маскоўскае княства падпісалі мірную дамову аб ненападзенні, значыцца. Але Расна горад быў моцны, багаты, і вось, як кажа нікальскі летапіс паважаны, Іван Каліта, маскоўскі князь, парушыў гэтую мірную дамову, напаў на Літву і спаліў нашыя два моцныя, багатыя гарады. Гэта Асечын і Расна. І вось у сувязі з гэтай падзеяй 1335 год і лічыцца першай узгадкай аб вось гэтым паселішчы. Расна, паважаны, гэта было не проста паселішча, а гэта, як казаў, ужо было багатае вельмі паселішча. Таму нашы вялікія князі, яны вельмі хутка адбудавалі наново Расна пасля вось гэта маскоўскага вось набегу. Ну і, значыцца, адбудавалі яны яго, і Расна стала цэнтрам павета Мсціслаўскага ваяводства. А ў 1499 годзе дык наш князь Александр Казіміравіч бярэ і дорыць вось Расну Мсціслаўскаму князю, якога звалі Міхал Іванович Мсціслаўскі. Дык вось Міхал Іванович Мсціслаўскі разам са сваёй жонкай Ульянай у 1508 годзе вось тут, у Расна, якраз на гэтым самым месцы будуюць першую тут праваслаўную царкву. І асвечана тая царква была ў імя святога Хведара. А стаяла тая царква якраз вось тут, на гэтым самым месцы. А вось гэты дом, паважаны, ён быў пабудаваны на тым жа падмурку, на колішнім. І пабудавалі яго ў 1891 годзе. І гэта таксама была праваслаўная царква. Але свечана гэта царква была ў гонар святога Мікалая. Але вось пасля рэвалюцыі вось гэтую царкву святога Мікалая узялі і перабудавалі пад школу-інтэрнат. Вось і па сённяшні дзень у гэтай старажытнай царкве знаходзіцца раснянская школа-інтэрнат.
І вось раз настолькі добра пачала вось разрастацца, што недзе ў сярэдзіне 16 стагоддзя паселішча Расна ператварылася ў горад, самы сапраўдны горад, паважаныя. Лічыцца, што тут у Расна было вельмі шмат рамесленнікаў, аж 27 спецыяльнасцяў. Уяўляеце? Тут былі хлапцы, вось якія рабілі хамуты, дугі, вазы, вось коней падкоўвалі. Але сам вось славілася Расна гэта сваімі кірмашамі. Тут праходзілі рэгулярныя кірмашы. І сюды вось прыязджалі са Смаленска, з Оршы і з Магілёва. Коньмі, машын жа не было, на конях. Тут коні і коні, паважаныя, стаялі. І вось я хочу вам сказаць, што вось гэтая традыцыя праводзіць у Расна кірмашы захавалася тут і па сённяшні дзень. Тут гандлююць парсючкамі кожную восень і кожную вясну. Так што, калі з вас хто захоча набыць сабе лапавуха парсючка, то запрагайце коня і прыязджайце ў Расну. Расна, паважаныя, заўсёды знаходзілася краваць на мяжы з маскоўскім княствам. І вось нашым усходнім суседзям не вельмі падабалася, што тут людзі жывуць вельмі багатыя, заможныя, працавітыя, што тут вельмі шмат рамесленнікаў жыве, майстроў харошых. І яны часта рабілі набегі на нашыя землі. І ў 1535 годзе войска Шуйска штурмам захапіла горад Расна і спаліла яго. Але нашы майстры, панове, яны адбудавалі наноў сваё паселішча. Але тут пачалася Лівонская вайна. І падчас Лівонскай вайны рускімі войскамі 2 разы ізноў Расна была спаленая. Вось што значыць вось памежнае месца, паважаныя. А падчас 13-гадовай вайны вось Рэчы Паспалітай з маскоўскай дзяржаваю 15 лістапада 1655 года сюды ўварваліся рускія войскі, шмат каго пазабівалі, Расну спалілі, а ўсіх майстроў пагналі ў палон. І назад з іх сюды амаль ужо ніхто больш не вярнуўся. Яны ўжо засталіся ў Маскве на будаўніцтве маскоўскіх храмаў. Вёска Дымова, Шклоўскі раён, Магілёўская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Ну, правда, выбачайце, шыльды я тут Дымова не знайшоў, але мясцовыя жыхары мяне запэўнілі. Летела, і дождж пачаўся.
Ну, дык вось, што да Дымава. Ведаеце, што, панове? Вось гэта зараз тут усё больш палёў. А калісьці тут жа былі непралазныя лясы. Ну, і людзям, каб гэта пасеяць жыта ды спячы сабе буханку хлеба, трэба было гэтыя лясы усе рубаць, пні карчаваць, ды дзялянку рабіць, каб жыта сеяць. Ну, і вось адзін чалавек у гэтых мясцінах пачаў тут разрабляць сабе дзялянку. Дзень ён гэта дрэвы сячэ, 2 сячэ, 3 сячэ, пні карчуе. А на 4-й стаміўся, сеў гэта на пянёк, ды ўжо і адпачывае, так цяжка яму стала. Аж тут ідзе нейкі дзядзька. Спыніўся ля яго ды кажа: што, чалавеча, стаміўся? Давай дапамагу табе. І не ўспеў ён, значыцца, вокам маргнуць, як ужо дзялянка разроблена, пні ўсе выкарчаваны, спалены, а попел па полю рассеяны. Ну і вось той чалавек, значыцца, на гэтай дзялянцы пасеяў жыта, будаваў сабе хату, ну і разбагацеў, багатыром стаў, дзякуючы прахожаму гэтаму дзіўнаму. Ну і вось аднойчы ў святую нядзельку гэта выйшаў ён са сваей вось хаткі, сеў на ганак ды есць хлеб з маслам. А побач якраз праходзіць нейкі дзядок старенькі з торбачкай і з кіёчкам. Гэта дзядок падыходзіць да яго ды кажа: чалавеча, ведаеш, што гэта я ўжо 3 дні іду, не еў нічога, так цяжка мне ісці. Можа б ты кавалачак хлеба мне даў? А той глянуў на яго: ах ты, кажа, старчуга, ходзіш ты тутака, да я лепей сабацы сваёй дам, бо яна маю хату сцеражэ, а ты, старчуга, ходзіш тут, паветра толькі псуеш, а ну ідзі адсюль, пакуль на цябе сабаку не нацкаваў. І вось толькі гэта ён так сказаў, як глядь, а перад ім не дзядок старенькі стаіць, а той чалавек, што яму дапамог багатым стаць. От і зразумеў ён, што гэта сам Бог да яго прыйшоў. Але позна ўжо, панове, было, бо як зіхне маланка з чыстага неба, ды як пайшоў дым з яго хаты, і ўсё ў дыму стала. А калі дым рассеяўся, то а ніхто анічога не ўбачыў. Ні чалавека, ні хаты, ані поля. А на тым месцы быў такі ж магутны лес, як і да таго. І вось людзі гэтае месца пачалі называць месца, дзе багацце дымам пайшло. Дымаўка, а пасля проста Дымава. Вось такая, панове, казка. Праўда гэта ці не, Бог яго ведае. Таму што настолькі гэта ўсё даўно было, што сённяшнія людзі аб тых часах і не памятаюць. Але вось адзін сённяшні гісторык мне распавёў, што, магчыма, назва вёскі паходзіць ад адзінкі сялянскай гаспадаркі, таму што ў Вялікім княстве Літоўскім адзінку сялянскай гаспадаркі называлі проста Дым. Энцыклапедычная даведка. Дым. Сялянская гаспадарка ў Вялікім княстве Літоўскім. У 14-18 стагоддзях гэта быў гаспадарчы комплекс малой, а бывала і вялікай, якая не падзялялася сям'і. Складаўся з хаты, гаспадарчых будынкаў, розных сялянска-гаспадарчых угоддзяў, рабочай і прадукцыйнай жывёлы, гаспадарчага інвентару. Ступень забяспечанасці розных дымаў, рабочай сілай і асноўнымі сродкамі вытворчасці не была аднолькавай, але, як правіла, дастатковай для нармальнага функцыянавання сялянскай гаспадаркі. Ну, магчыма, панове, калісьці тут і быў адзін дым, адна сялянская гаспадарка. Жыў тут нейкі дзядзька з сынамі, вось, даглядаў пчол, які сёння тут. Ну і каб не плаціць шмат падаткаў, не хацеў падзяляць гэтую ўласнасць. Казаў, што ў нас з сынамі адна хата, адна печ і адзін дым з яе ідзе. І таму мы за адзін дым толькі і плацім. Ну, хітрун такі быў. Ну, магчыма, людзі на яго пачалі зваць так, Дым. Ну, а на сыноў яго дымавыя хлопцы. Ну, усяк магло быць, панове, таму што вёска гэта вельмі старажытная. І ў летапісах яна ўзгадваецца яшчэ аж у 1541 годзе. Дымаву, панове, спаўняецца 467 гадоў. Але калі капнуць глыбей, паважанае панства, то Дымава можа спраўляць сваё тысячагоддзе. І вось чаму. Справа ў тым, што недзе ў другой палове 19 стагоддзя вось тут каля Дымава
быў знойдзены старажытны могільнік, і было раскапана тут аж 12 старажытных курганоў. І вось у гэтых курганах знайшлі і кераміку, і нажы, і скроневыя дротавыя кольцы, і бронзавыя кольцы, пазалочаныя пацеркі, ну шмат чаго іншага. І вось калі гэта ўсё навукоўцы ўбачылі, то яны ў адзін голас сказалі, што гэта пахаванні 10-го, пачатку 11-го стагоддзя. І жылі вось тут ніхто іншыя, як старажытнае, магутнае племя крывічоў. Энцыклапедычная даведка крывічы – аб'яднанне ўсходнеславянскіх плямён, якія жылі ў басейне верхняга Дняпра і заходняй Двіны, вядомы па археалагічных помніках і пісьмовых крыніцах. На думку адных вучоных, назва паходзіць ад слова «крэўныя», блізкія па крыві. На думку другіх, ад імя балцкага язычніцкага першасвяшчэнніка крыві крывейпя. Упершыню крывічы упамінаюцца ў аповесці мінулых гадоў пад 859 годам. Апошні раз у рускіх летапісах названы пад 1162 годам, як насельніцтва полацкага княства. Назва «Крывіцкая зямля» на тэрыторыі Беларусі захоўвалася да 14 стагоддзя. У хроніцы зямлі прускай гаворыцца, што ў 1314 годзе Тэўтонскі ордэн напаў на крывіцкую зямлю, разбурыў Наваграда. Відаць, да крыжакоў назва крывічы трапіла праз балтамоўнае насельніцтва, якое здаўна межавала з крывічамі. Ну што, панове, сабраліся вось у адпачынак? Правільна! Надышоў час адпачынку, трэба адпачыць. І не забудзьцеся ўзяць з сабой у адпачынак мабільны тэлефон МТС, бо мабільная сувязь МТС, яна ловіць ускрозь, вось, і ў поле, і ў лесе. Так што з мабільным тэлефонам МТС без сувязі вы не застанецеся. Мястэчка Стараселле, Шклоўскі раён, Магілёўская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Ну, аб тым, што гэтае месца вельмі старажытнае панства, ну, канешне ж, гаворыць і сама назова Стараселле. Мусіць, калісьці даўным-даўно тут было селішча, ну, і людзі па нейкіх прычынах пакідалі яго, але пахадзіўшы вакол, вярталіся назад. Вось сюды, таму што такога цудоўнага месца, як вось тут, няма анідзе. Ну, дык што, панства, пойдзем і мы ж з вами ды падзівімся на гэтае цудоўнае старажытнае селішча. Пра тое, што людзям, панове, неаднойчы прыходзілася пакідаць гэтае месца, існуе нават такая цікавая мясцовая казка. Ну, расказваюць, што людзі тут жылі яшчэ ў тыя часы, калі цмокі ляталі над галовамі. І вось сюды, на гэтае селішча, панадзіўся адзін цмок. Ну, невялічкі такі цмок з адной галавой, але ўрэдны быў паскудны цмок. Прыляцець вось сюды, платы паламае, грады патопча, курэй накрадзе і наўцёкі. Спасу не было ад гэтага цмока. Што так яны не рабілі, але прыйшлося ім усё ж такі пакінуць гэтае месца селішча сваё ды пайсці шукаць новае. Ну, але прыйшлі яны ў новыя мясціны, а там таксама цмокі лятаюць. Ды не такія, як гэты малы, а там здаровыя лятаюць з 2, з 3, з 6, з 12 галовамі, ды вялізныя, здаровыя такія. Паглядзелі гэта людзі вакол на гэтых цмокаў ды кажуць: «О, хлопцы, трэба ісці на сваё старое селішча. Наш хоць цмок не такі вялізны. Возьмем, заб'ем яго і будзем жыць добра». Прыходзяць яны вось сюды на старое сваё селішча, вяртаюцца назад. Ну, як раз недзе вот эта дорожка ішлі,
А справа была вось як зараз вясною. Зіма была такая не морозная, бульба, што на гародах захавалася, не памерзла. Ну, дык цмок гэты накапаў гэтай бульбы сеў вось тут з берагу і грызе сядзець. Тут людзі якраз выйшлі, ён глядь, няма куды ўцякаць уже. А не тут з каламі, бачыць, што біць яго ідуць. Ну, дык он прасіцца пачаў, кажа, вы знаеце, што не біце мяне, гэта я злы раней такі быў, таму што у мяне адна галава, а ў маіх братоў усіх па 6, па 12, а я такі малы, дык мне цяжка так было. Не біце, я болей не буду. Ну, мясцовыя жыхары глянулі на яго, а тут народ заўсёды жыў такі шчыры, добрадушны. Ды кажа, ну ладно, заставайся, будзеш авечак нам пасці, ды ваўкоў пужаць, каб да села не ішлі. Так і засталіся яны жыць на сваім старым селішчы, а называць гэта месца пачалі Стараселля. Вось такая, панове, мясцовая казка. Ну, а тое, што людзі тут жылі здаўна, гэта зусім ніякая не казка. А даказала гэта мясцовая дзяўчынка Ірынка. Яна гуляла вось тут, ля гэтай гары, і знайшла тут каменную сякеру. А гэта значыць, што людзі тут жылі яшчэ аж да нашай эры. А вось пасля сюды на гэтую гару прыехалі археолагі. Дарэчы, мясцовыя жыхары гэтую гару называюць капытам. Кажуць, што зверху гара нагадвае капыта. Ну і вось археолагі пачалі тут раскопкі весці. І аказалася, што гэта зусім ніякая і не гара, а старажытнае умацаванае гарадзішча. І што з'явілася яно тут яшчэ аж у эпоху Кіеўскай Русі. А вось у рукапісных крыніцах упершыню Стараселле ўзгадваецца ў 1557 годзе, калі тут праводзілася валочная памера. Ну, валочная памера гэта была такая аграрная рэформа ў Вялікім княстве Літоўскім. Пачала гэтую аграрную рэформу яшчэ каралева Бона Сфорц для павышэння прыбытку і рабіла гэта спачатку на сваіх толькі землях. А вось справу гэтую працягнуў яе сын Жыгімонт Аўгуст. Ну і буйныя магнаты пабачылі, што справа гэта вельмі прыбытковая, і пачалі гэтую валочную памеру праводзіць і на сваіх землях. Дык вось тут валочную памеру пачалі праводзіць такія магнаты, як сапегі, бо менавіта ім тады і належала ў сярэдзіне 16 стагоддзя вось гэтае мястэчка Стараселля. З кветками ідуть і гагарини цвітов, знов будують на домах гнезди парочки буслов і дають для всіх дарма челентана і буйнов. Гэта мой придуманий мир. Пасля недзе, панове, амаль паўстагоддзя тут было нейкае летапіснае зацішша. Нічога не вядома пра Стараселле. Ну, ці можа гэтыя летапісы старажытныя, дзе захоўваецца вось у такім старажытным архіве і чакаюць свайго даследчыка. Ну, а калі ў другі раз Стараселле ўзгадваецца ў летапісах, гэта тады ўжо было мястэчка. І тут нават знаходзіўся касцёл і кляштар. І вось належала на той час гэта ўсё нашаму славутаму канцлеру Льву Сапегу. І вось у гэтым жа 1604 годзе Леў Сапега вось гэтаму старасельскаму кляштару дорыць нават 2 суседнія вёскі. Гэта Варонікі і Гарадок. Знаходзіўся той старажытны кляштар, кажуць, недзе вось тут, на гэтай старой высокай гары. Ну, але пра яго мала хто што ведае. А вось шмат хто памятае яшчэ, што тут стаяў касцёл. Касцёл быў пабудаваны яшчэ ж у 18 стагоддзі у стылі драўлянага народнага дойлідства з элементамі барока. Нават захаваўся фотаздымак. Выглядаў гэты касцёл вось так.
І касцёл гэты праіснаваў аж да 1939 года, а пасля вайны яго ператварылі ў зернесховішча, і на сённяшні дзень ад яго захаваліся толькі вось гэтыя падмуркі. За туманом ничего не видно, за туманом ничего Ну што ж, панове, надышоў час развітвацца. Так што поспехаў вам і ўсяго самага найлепшага. Ну і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!